Ты унучка Станіслава Шушкевіча. Мне не падабаецца, калі кажа, што вось ён такі быў мяккі акадэмік. Ты працуеш побач з Ціханаўскай. Ёй куклаводзіць франак. Падарожная Святлана больш займаецца боксам. У Бедронку, в Лідл Святлана Ціханаўская з картежам не ездзіць. Не магу сказаць. Гэта трошкі спрашчае працу спецслужбам. Скажы, а як можна было дапусціць, каб адзін чалавек, хай сабе і спікер Канцыльнай рады, меў доступ да рахунка банкаўскага? Тым, як разгортваюцца падзеі вакол гэтага кейса, я ўсё больш і больш думаю, што я няма ў жывых. Тася, прывітанне. Добрый дзень. Ты унучка Станіслава Шушкевіча. Як бы ён паставіўся да таго, што ты працуеш зараз побач з Святланай Ціханаўскай? Я спадзяюся, што вельмі добра, як і ставіўся да ўсяго таго, што я рабіла перад гэтым. Падтрымліваў ён, дарэчы, падчас выбарчай кампаніі Святлану Ціханаўскую? Канешне, ён падтрымліваў. Агулам у дзеда быў вялікі досвед палітычных кампаній у Беларусі. Ён так з вялікай павагай ставіўся да рашэння Святланы. І перад гэтым ён жа сустракаўся з Ціханаўскім, інтэрв'ю было з Ціханаўскім, і з іншымі кандыдатамі таксама меў кантакт. Да Віктара Бабарыкі таксама з вялікай павагай ставіўся. І Святлану, безумоўна, канешне, ён падтрымліваў. Дарэчы, ты можаш узгадаць, пра што апошні раз, калі з ім гаварылі? Якая тэма была? Ведаеце, мы ніколі доўга не размаўлялі па тэлефоне. Яго была такая звычка тэлефанаваць. Мы сазваніваліся, так я б сказала, раз на 2 тыдні, можа. І звычайна па адной хвілінскі. Бок ён проста пытаў там, ці жывая, як здароўе. І на гэтым, у прынцыпе, ўсё. Я больш такую доўгую размову памятаю, як доўгую, таксама доўгую. 2 хвіліны. Мы гаварылі, калі ў мяне была галадоўка, таму што, але там большасць размовы была малчанне дзеда. Я проста нагадаем для тых, хто не ведае, у якім это годзе была галадоўка ў цэнтры Варшавы. Так, у 21 годзе мы трымалі галадоўку пад пунктам Еўракамісіі пасля пасадкі гвалтоўнай самалёт. І дзед пра гэта даведаўся, пра тое, што я пайшла ў галадоўку праз медыі, калі яны пачалі яму тэлефанаваць і казаць, што яго ўнучка пачала галадоўку ў цэнтры Варшавы. Ён мне пазваніў так: ну што? Такая пауза. Секунда 20. Ну даёш. Ну ладно. Вся размова, так? Так скажи, у тваім жыцці ён меў такое выхаваўчае значэнне, як дзеда? Бо у розных сем'ях па-рознаму бывае. Часам дзед бачыць унучку ці ўнука раз у год, ці раз у 2 гады на дзень нараджэння, або і радзей. Канешне, меў самой сваёй прысутнасцю, сваёй постаццю. Мы бачыліся прынамсі 2 разы на год ужывую. Гэта на Раство і на каляды, или таксама там на дзень народзінаў дзеда. І проста я прыязджала там, да яго заязджала. Ён натацыямі там і абвучэннем, як мне жыць, не займаўся увогуле. Ён мог нешта спытаць, неяк там мімічна адрэагаваць, але схіляць мяне да чагосьці, там прымушаць ніколі такога не было. З вялікай павагай ставіўся да людзей, да іх уласных выбараў і перспектываў. Не было такога ж там, не ідзі там кудысьці, што нешта параіць мог. Ён казаў калісьці там, не ідзі ў палітыку, но гэта не было жорстка, гэта было так, проста што няма што там рабіць. Мы дамо такі загаловак: унучка Шушкевіча не паслухала запавет дзеда. Класіка. Не паслухала. Хаця план быў іншы, канешне, я збіралася быць біёлагам, не атрымалася. А зараз ты не шкадуеш, ты зараз працуеш у офісе Святланы Ціханаўскай. Перад гэтым была ў каардынацыйнай радзе, адкуль сышла. Мы яшчэ пра гэта пагаворым. Магла быць біёлагам? Магла. І калі ты ўзважваеш, што было б для цябе лепшым шляхам, калі б ты зноў мела магчымасць вярнуцца, зрабіць такі выбар?
Я наўрад ці нешта б змяніла. Магчыма, я б адзінае, што я б змяніла, я б атрымала адпаведную адукацыю таму, чым я займаюся зараз. У мяне няма адукацыі там у сферы дыпламатыі ці міжнародных стасункаў. Усё прыходзіцца на практыцы наганяць. Таму вось адзінае, што так, з адукацыяй, магчыма, выправіла бся. А так, гэта мой шлях. Я лічу, што ўсё, што я рабіла ў жыцці, прыводзіць мяне ў кропку, у якой я зараз. Таму ўсё было правильно. Мы еще поговорим зараз про шлях, а я все-таки еще вернуться хотел до Станіслава Станіславовича. Одно питання. Вот ти як сама, як менавіта політика, як його сприймаєш, ці він для тебе був цікавий, вартісний, ці ти у білоруській політиці мала які інші, наприклад, узори, авторитети? Усё ж таки, калі дзед актыўна займаўся палітыкай, я яшчэ была замалая, каб успрымаць яго менавіта як палітыка. Я магу успрымаць яго як там аратара, напрыклад, вельмі добрага, таму што мне заўсёды імпанавала ў дзедзе, што ён не марнаваў час людзей вакол сябе, заўсёды коротка прамаўляў па справе, страшна не любіў, як і я, дарэчы, доўгія паседжанні пленарныя, дзе там кожны займае ўвесь час і можа бясконца размаўляць. І вось гэта мне перадалося. Я страшна не люблю доўгія прамовы ў людзей і цаню тых, хто коротка і па справе. А па дзеяннях, то бок я ведаю, што мне за дзеда ніколі не было сорамна. І за яго рашэнні палітычныя, за яго ўчынкі мне ніколі не было сорамна. Вот некаторыя кажуць, што гэта ён прапанаваў Александр Лукашенко на пасаду старшыні камісіі па супраць карупцыі, ці прынамсі, ён менавіта прапанаваў у той час. І калі б Лукашенко гэту камісію не ўзначаліў, гэта не быў бы яго зорны шлях, ён не стаў бы прэзідэнтам. Гэта ж хто ж ведаў, так? Я ўсё роўна не лічу, што там не трэба было так рабіць у той момант. Ёсць абраны дэпутат, хоча чымсьці займацца, калі ласка. Пасля досведу Коордынацыйнай рады я ўвогуле думаю, што калі нехта гатовы чымсьці займацца, трэба людзям даваць такую магчымасць. Мне здаецца, далейшы шлях Лукашэнкі ўсё ж такі гэта вынік палітычных кампаній перадвыбарчых, а не толькі таго, што ён узначальваў камісію там супраць карупцыі. Гэта просто трамплінам такім стала для яго, дзякуючы этаму ён стаў распазнавальны, яшчэ больш, бо меў такі інструмент. Такі чалавек, як Лукашенко, дарваўся б іншым шляхам, а не таксама да гэтага месца. А то, што твой дзед, напрыклад, ён быў нейкі час кароткі, дастаткова кіраваў краіны, бо гэта была першая пасада ў той час, па сутнасці не было прэзідэнцтва, і не хацеў застацца на гэтай пасадзе, не рабіў ніякіх такіх крокаў, ніяк Лукашенко, але не адчувалася, што ён менавіта чапляецца за гэта. Гэта хутчэй цябе радуе ці засмушае, таму што, магчыма, калі б ён працягваў ту актыўную палітыку, быў больш там прымаў сур'ёзныя рашэнні, барацьбу, і ўспрымаў гэта як барацьбу ў Верхоўным Савеце, магчыма, усяго гэтага не было. Бо ён мяккі чалавек, не быў? Як мягкі. Характар у него был досыць сур'ёзны. Ён был занадта інтэлігентны, магчыма, для такой палітыкі, дзе трэба быць хвачом і рвачом. Плячамі там. Але, мягкім дзед... Мне не падабаецца, калі кажа, што вось ён такі быў мягкі акадэмік, таму што, это быў вельмі рэактыўны чалавек, які вельмі хутка прымаў рашэнне і меў цвёрдыя каштоўнасці і разумеў, што ён робіць. Так? Тое, што ён не прабіваўся да ўлады там любымі спосабамі, тое, што ён прызнаў тое, што ён на сённяшні дзень прайграе выбары там і грамадскую думку, гэта ж сведчыць яго шчырасць, а не яго слабасць. А ў палітыцы не мусіць быць такі тэмперамент, што менавіта трэба як танк наперад ісці? Магчыма. Часам так. Але гэта не азначае як хамскі калхозны танк. Можа быць інакш. Ты працуеш побач з Ціханаўскай, а хто паводле цябе, да каго яна падобная больш з такіх мэтраў беларускай палітыкі? Я ў тым ліку параўноўваю з Лукашэнкам, як бы там ні было, ён персона нумар 1 на палітычнай сцэне па розных прычынах, таму што ён іншых не дазваляе. Але, умоўна кажучы, ёсць
Станіслав Шушкевич, ёсць Зянон Пазняк, Анатолій Лебедька, который той час працаваў, Лукашенко. От як ты думаеш, да каго Ціханаўская бліжэй? Па тэмпераменце, магчыма, па характары сваім? Ну, я ўсё ж таки думаю, што Ціханаўская унікальная. У нас яшчэ не было такіх палітыкаў. Яна прыслухоўваецца шмат да людзей, яна працягвае вучыцца і развіваць свой вобраз палітыка. І я б сказала, нават тая Ціханаўская, якую я бачу зараз, і тая Ціханаўская, якую я бачыла, калі прыйшла на працу ў офіс, то ўжо амаль 3 гады таму, гэта две розныя Ціханаўскія. Якія? Светлана ў 23-м годзе яшчэ не была настолькі ўпэўненая ў сабе, як зараз. Яна яшчэ больш на той момант карысталася нейкімі там падказкамі людзей навокал, так, яна было патрэбна больш інфармацыі, каб падрыхтаваць для нейкіх сустрэчаў, так. На сённяшні дзень, мне здаецца, яна ўжо дае фору тым, хто раней яе рыхтаваў да такіх сустрэчаў, таму што яна зараз арыентуецца лепш за ўсіх і ў міжнароднай павестцы, і ў агульнай палітычнай сітуацыі, і ў тым, як трэба весці дыялог з рознымі людзьмі, як размаўляць, як дамаўляцца, весці перамовы, як сябе паводзіць у нейкай публічнай сітуацыі, выступаць, даваць інтэрв'ю, размаўляць з людзьмі, пры гэтым заставацца чалавекам абсалютна адкрытым і свабодным. Ну, я просто захапляюся, шчыра кажучы, нашай спадарняй прэзідэнт-элект. І тое, што гэта вось адбылося на маіх вачах, гэта развіццё чалавека. Ну, вось гэта для мяне вялікая каштоўнасць, што я магу быць сведкам гэтых падзеяў і так блізка гэта назіраць. Я вот правяду паралель все ж таки з дзедам тваім. Ты казала, што вот ён, магчыма, не мяккі, але інтэлігентны. А ты не лічыш, што вот Светлана Ціханаўская таксама такая інтэлігентная, спакойна, ціхая, но як бы яна не мае такой некай агрэсіўнай формы вядзення палітыкі, камунікацыі, а вельмі часта на палітычнай арэне перамагаюць такія людзі. Я думаю, што галоўнае, што мае Светлана Ціханаўская, каб застацца на доўгатэрміновы шлях у беларускай палітыцы, і каб мець тыя дасягненні, якія яна ўжо мае і якія мы працягваем здабываць, гэта яе псіхалагічная стабільнасць. Сколькі ўжо вакол людзі перажывалі дэпрэсіўных станаў, выпалення. Я сама перажывала тое самае, там хадзіла да лекараў, там вакол усе актывісты, то бок это такі цыкл, калі людзі выпальваюцца, пасля лечацца, вяртаюцца, усе вакол. Светлана Ціханаўская за гэтыя 5 гадоў просто стабільна, як танк, працуе кожны дзень без выходных і нічога не здараецца. Яна просто роўна, стабільна працуе. Адкуль яна бярэ сілу, энергію, не знаю, як это назваць? Ну, я думаю, што гэта акурат выхаванне таксама, сям'я на гэта ўплывае, што у яе досыць, як бы яна цяжка працавала перад тым, як стаць прэзідэнтам, таму што выхаваць 2 дзяцей, якія маюць асаблівасці па здароўю, быць з імі там 24/7, гэта цяжкая праца. Змагацца за гэтых дзяцей, змагацца за тое, каб яны атрымлівалі патрэбную дапамогу ў свой час, так. Гэта высілкі быць, ну, вось такой мамай 24/7. І так, гледзячы на Светлану, гэта яе закаліла і падрыхтавала да ўсяго таго, што зараз адбываецца. Скажи, ласка, вот ты сама адчуваеш, што зараз у сувязі з тым, што, окей, можа інакш, па розных прычынах, зараз падае папулярнасць Ціханаўскай, ці давер да Ціханаўскай, ці это нам здаецца, паўмоўна кажучы, нейкіх сацыяльных сетках, некалькі там актывістаў штосьці пішуць?
У нас няма ўражання, што падае давер да Святланы Ціханаўскай. Такія замеры звычайна робяцца ў электаральныя перыяды. Таму зараз, гледзячы па тых, прынамсі, дадзеных статыстычных, якія яшчэ даступныя, хаця спорна, ці можна давяраць ці не, ўсё ж такі Святлана Ціханаўская застаецца самай папулярнай палітычнай фігурай, застаецца фігурай з самым высокім узроўнем даверу. І гэта ж таксама у грамадскае меркаванне гэта хваля. Калі б з вамі пра гэта пагаварылі там у перыяд выбараў КР недаўніх. Для тых, хто не ведае, КР – это каардынацыйная рада. Так, гэта адзін вынік. Калі мы кажам пра давер да Святланы Ціханаўскай пасля візіту ў Кіеў, гэта зусім будзе іншы вынік, таму што гэта эпахальны візіт, фенаменальнае дасягненне. 4 гады пасля пачатку поўнамаштабнай вайны гэта мела яшчэ некае значэнне, што она туды паехала? Конечно, безумоўна. Супраца з Украінай – гэта доўгатэрміновая стратэгія таксама беларускіх дэмакратычных сілаў. Украіна – наш натуральны партнёр на доўгія годы. Шкада, што не было гэтага кантакту ад самага пачатку, але ў краіне было чым заняцца, акрамя супрацы з беларускімі дэмакратычнымі сіламі. Чаму? Прыязджалі нават амерыканскія зоркі кінафільмаў розных, сустракаліся з Зеленскім, а прадстаўніцу беларускіх дэмакратычных сіл ён не меў магчымасці. Я думаю, што для іх гэта было палітычна небяспечна на той момант. А зараз Украіна акрэпла, зараз Украіна ўсё ж такі прадукуе і сама сістэма абароны, і не так страшна ўжо для іх прымаць. Не выкарысталі яны Святлану Ціханаўскую, каб пагразіць пальцу Лукашэнку? Бо некаторыя кажуць, што гэта было украінскае ІПСО, так званае ІПСА, каб націснуць там на рэжым у Менску, каб ён быў больш лагодны, што мы можам і Ціханаўскую назваць яе там прэзідэнтам-электам. Што значыць выкарысталі? У палітыкаў ёсць інтарэсы. У украінцаў ёсць свае інтарэсы, у нас свае. На гэтым этапе нашы інтарэсы супадаюць. Чаму б нам, натуральна, не працаваць разам? Для таго, каб захаваць незалежнасць Украіны, незалежнасць Беларусі, супрацьстаяць разам Расіі, займацца пытаннямі вызвалення ўсіх рэгіёнаў з-пад расійскай пачвары. Так. І пытанне добраахвотнікаў, пытанне палізняволеных, ваеннапалонных, пытанне адукацыі беларускіх студэнтаў, напрыклад, таксама вельмі моцна хвалююць украінцы, бо яны разумеюць, што калі беларускія студэнты едуць у Расію вучыцца, то гэта распаўсюджванне рускага свету. Таму натуральна, што яны прапануюць нейкія рашэнні, напрыклад, па адукацыі ці па захаванню культуры беларускай, таму што гэта таксама ўсё ўпісваецца ў фармат супрацьстаяння рускага свету. Тут гэта ж не проста палітычныя сустрэчы, які ні да чаго не давядуць. Тут гэта супрацы па розных накірунках, ствараюцца зараз працоўныя групы на розных узроўнях з украінскімі прадстаўнікамі, з якімі будзе працягвацца ўжо сістэмная супраца. Гэта не быў адзіны візіт, спадзяюся, Святланы Ціханаўскай да Кіева, спадзяюся, што гэта будзе сістэмна на ўсіх узроўнях, і мы будзем працаваць з Украінай таксама як з Польшай, таксама як з Літвой і з іншымі краінамі. Ты працавала з Святланай Ціханаўскай і ў Вільні, і разам з ёй пераехала ў Варшаву. Пераезд у Варшаву адбыўся пасля таго, калі Літва адмовілася далей фінансаваць ахову або гарантаваць ахову, і таму Ціханаўская зараз у Варшаве. А скажы, працуючы ў Вільні, вы адчувалі, што можа вам нешта пагражаць фізічна? Ці былі нейкія такія выпадкі або званочкі? Пагражаюць нам рэгулярна. Незалежнасці, дзе мы знаходзімся, такія пагрозы мы атрымліваем звычайна на имейлы, на наши мессенджеры, такие звонки. Але это некие анонимы, ці люди вядомыя, которых можна верыфікаваць? Залежыць. Часам можна, часам не. Такія паважныя пагрозы звычайна ад ананімаў, ці там ужо в адкрытую пішуць, што гэта супрацоўнікі службаў. Часам гэта
могуць быць і зусім не супрацоўнікі, а так там... А што значыць сур'ёзныя пагрозы? Пагроза забойствам, перш за ўсё. Нават такое, да? Так, вельмі часта. Вельмі часта гэта раз у тыдзень, раз у год, раз у месяц? Залежыць каму. Па спадарні Святлане, то там амаль штодня. Амаль штодня пагроза забойства? Конечно. Ну, бывае, што адзін і той жа чалавек іх проста паўтарае там штодня там такое, але так, конечно. Толькі што, не заўсёды можна ацаніць, ці гэта фрык. Так, фрык, які проста робіць такі ўкід, і насамрэч там ён геаграфічна ніколі не дасягне спадарню Святлану. Ці гэта рэальная пагроза. Для таго важна мець падтрымку службы аховы, якія могуць праверыць такія звароты. Але, напрыклад, падчас некага візіту, калі ты, не ведаю, стаіць на вуліцы, або ідзе там пашпацыруе, ці там у краме якой-небудзь. Ці былі сітуацыі, калі хтосьці мог ёй сапраўды фізічна пагражаць або уяўляць небяспеку? Я не буду распавядаць у дэталях. Пару выпадкаў было, але яны былі зафіксаваныя загадзя, і нічога не здарылася. А зараз, як у Варшаве, адчуваеце вы сябе больш бяспечна? У гэтым сэнсе? Ёсць таксама ахова некая, хтось вам забяспечвае? Так, па сутнасці, гэта адна з прычынаў пераездаў сюды, спадарня прэзідэнт-элект, таму што Рэспубліка Польшча прадставіла дзяржаўную ахову, якой ужо не было ў Літве. Гэта ні ў якім выпадку не азначае, што ў нас неяк змяніліся стасункі з Літвой ці Польшчай. У нас захоўваецца дыпламатычны статус у Літве, і офіс у Літве застаецца галоўнай дыпламатычнай пляцоўкай. І камунікацыі з дыпламатычнымі корпусамі ўсё яшчэ адбываюцца у першую чаргу на ўзроўні Літвы. А у Польшчы пераехала частка каманды і спадарня прэзідэнт-элект. Таму што тут так ёсць дзяржаўная ахова. Я заўважыў, што вельмі часта, калі нехта крытыкуе Ціханаўскую, то звяртаюць увагу на розныя картэжы, што это, магчыма, вельмі шмат каштуе, што можна было без гэтага абысціся, што такія, як можна сказаць, гонар, такі на ўзроўню рэальнага прэзідэнта або там ледзь не каралевы. Картэжы, звычайна, іх жа няма, калі мы жывем у краіне. У Польшчы яна не ездзіць. Мы, кажа, у Бедронку, в Лідл Святлана Ціханаўская з картэжам не ездзіць. Не, звычайна картэжы могуць быць арганізаваныя краіны, якая прымае. Звычайна гэта робіцца падчас нейкіх вялікіх мерапрыемстваў. Напрыклад, калі Святлана Ціханаўская прыязджае там на саміт еўрапейскай супольнасці, ці прыязджае на сустрэчу з прэзідэнтам Макронам, напрыклад, у Елісейскі палац. Прымаючы бок можа узяць пад увагу, напрыклад, тое, што расклад вельмі сціслы і вельмі мала часу хочацца губляць на пераезды, яны могуць самі вырашыць гэты момант зрабіць картэж, ці лічаць гэта адпаведным дыпламатычнаму статусу ў момант, калі яна знаходзіцца ў гасцях. Калі мы знаходзімся не ў гасцях, на сённяшні дзень гэта ў Польшчы, то такія картэжы не робяцца. То есть это не так, што вы выкарыстоўваеце грошы падаткаплатнікаў нейкіх еўрапейскіх ці іншых? Вельмі шмат такіх закідаў. Я спрабую проста акумуляваць все гэтыя прэтэнзіі, каб хтосьці нарэшце растлумачыў, і мы зверым пазней, дакладней гледачы звераць з адказамі там Ціханаўскай. Картэж быў у Польшчы раней, калі мы прыязджалі сюды ў госці. На запрашэнне прэзідэнта, на запрашэнне прэм'ер-міністра ці міністра замежных справаў можа быць арганізаваны такі картэж, але на сённяшні дзень мы ўжо тут знаходзімся стала. Так, бо вельмі часта проста гучаць прэтэнзіі, што на картэж грошы ёсць, а на палітвязню не, і трэба збіраць там праз байсол і іншыя фонды. Гэта не грошы, якія вытрачае офіс, гэта не ідзе з бюджэту дэмакратычных сілаў, гэта тое, што вырашае дзяржаўная ахова прымаючага боку.
А як Ціхановська ўплывае на размеркаванне нейкіх грантаў? Таксама гучаць шмат такіх прэтэнзій, што нібыта офіс Ціхановскай кантралюе ўсе фінансавыя патокі і паказваюць гэтым дайце грант, гэтым дайце грант. Я адразу патлумачу гледачам, што слова грант з маіх вуснаў прынамсі, не мае нейкай негатыўнай канатацыі. Гэта абсалютна звычайная практыка. Вельмі шмат дзясяткаў гадоў ва ўсім свеце. Так працуюць дэмакратычныя дзяржавы, урады даюць грошы, каб хтосьці нешта зрабіў то, што ім цікава. Святлана Ціхановская у тым ліку займаецца тым, што дамагаецца павелічэння дапамогі для ўсіх беларусаў, усёй грамадскай супольнасці. Гэта азначае, што падчас сваіх сустрэчаў, напрыклад, з Урсулай фон дер Ляйен ці з міністрамі адпаведнымі ў розных краінах, якія прымаюць палітычныя рашэнні аб агульных бюджэтах, яна можа прасіць не скарачаць бюджэты, павялічваць бюджэты, але заўсёды гэта мова не пра асобныя праекты, а пра агульны кошык. Так, есть вось агульны кошык, напрыклад, гэта 30 мільёнаў, якія выдзяляе Еўразвяз. І, напрыклад, там мы можам разумець, што вось там Еўразвяз можа прыняць рашэнне аб тым, каб скараціць гэтую дапамогу. Ці пераразмеркаваць, напрыклад, на рускія праекты. У гэты момант Святлана Ціхановская можа займацца адвакацыяй таго, каб гэтага не здарылася. Каб сума дапамогі засталася такая, як была. Ці была павялічаная таму, што ёсць патрэба грамадскага сектара, ёсць такая дакумент needs assessment, які рыхтуюць прадстаўнікі грамадскага сектара, які робяць ацэнку патрабаванняў фінансавых для розных сектаров, для медиа, для правоабаронцаў. Лоббіст, а не адміністратор, который займаецца плынямі. Лоббіст – гэта кепскае слово. Яно называецца адвакацыяй. Так? Гэта адвакацыі, пытанняў беларусаў. Гэта яе асноўная функцыя на сённяшні дзень. І яна ніколі не ведае, як гэтыя грошы размяркоўваюцца пазней, таму што ёсць імплементары ці іншыя фонды, якія робяць свае конкурсы і самі па сваіх ацэнках размяркоўваюць гэтыя гранты. Ну добра, але мовна кажучы, яна можа сустрэцца з прэм'ер-міністр Даніі, міністркай і сказаць, што слухайце, вот той фонд або тая беларуская арганізацыя, яны кепскія, яны несур'ёзныя, робяць кепскую справу, не давайце ім грошы. Ну, добрая навіна, што ані Святлана Ціхановская, ані прэм'ер-міністрка Даніі на гэта не ўплывае. Так? Таму што прэм'ер-міністрка Даніі, напрыклад, умоўная, так? Хаця там не зусім так гэта працуе, але умоўна яны вызначаюць агульную лічбу бюджэта, якая пойдзе агульна на справы нейкі. А пазней ёсць ужо спецыялістычная арганізацыя, якім гэта далі такую задачу, ўжо далей размяркоўваць гэтыя грошы, якія маюць унутраныя крытэрыі, і звычайна усе камісіі і людзі, якія ўплываюць на гэтае рашэнне, іх не паказваюць грамадскасці. Каб захоўваць менавіта гэтую таямніцу, хто гэта людзі, каб на них не было ціску. Я таксама не могу сказаць, хто это людзі, але былі жывыя людзі, которые публічна вядомыя, которые мне ў вочы гаварылі пра тое, што офіс Святланы Ціхановскай займаецца у тым ліку кепскай адвакацыяй для некаторых арганізацый, каб ім не даваць грошы. Это правда або хлусня? Я нават не разумею пытання, што азначае, што мы займаемся кепскай адвакацыяй. Вы можаце звярнуцца ў нейкую арганізацыю, калі не наўпрост, например, міністр Даніі ці там некага іншага, і гаварыць, што гэта абы што не трэба падтрымліваць. Ну, я спадзяюся, што мы такога не робім. То есть ты не мела дачынення да такой сітуацыі? Ну, я, шчыра кажучы, не займаюся гэтымі пытаннямі. Таму, што дакладна магу сказаць, што офіс падтрымлівае агулам усе беларускія пачынанні, так, пачаткі ўсіх праекты. Таму што для нас важна, каб беларускае поле пашыралася. Мы не хацім звужаць яго да офісу. Мы хацім, каб нараджаліся новыя праекты, новыя медыа, новыя культурныя праекты, адукацыя, каб людзі развіваліся, каб грона тых людзей, якія вакол нас, якія сябе ідэнтыфікуюць як частка дэмакратычных сілаў, грамадскай супольнасці Беларусі, каб іх стала ўсё больш і больш і больш. Таму і магчымасці трэба больш і больш і больш. Дарэчы, колькі людзей працуе ў офісе агулам? Не магу сказаць.
Гэта інфармацыя, якую мы не... Чаму? Это ж так просто сказать 10 человек ці 20. Не, на жаль, не магу сказаць, гэта стварае небяспеку, тому што калі Я ж не прашу іх. вядома, нават прыкладная лічба, тому што у нас вельмі шмат непублічных людзей, гэта трошкі спрашчае працу спецслужбам, калі яны ўжо спіс гэты закрыюць супрацоўнікаў офіса, яны будуць разумець, там, вось дакладны там спіс людзей. Мы, на жаль, У вас сур'ёзна все, бачыш? Ну, у нас і рызыкі сур'ёзныя. І заробак свой таксама вы не называеце? Конечно. Ну, але гэта сярэднееўрапейскі заробак большы, меншы. Я просто зноў жа, это не мне цікава асабліва, але я спрабую фильтрам людзей, которые вельмі часта пішуць, або не часта часам, каб яны не мелі такіх пытанняў зноў, што вот на офісы ёсць грошы, а там нема. Умоўна кажучы, мы збіраем добраахвотнікам на шкарпэткі ўсім светам, а хтосьці ездзіць з картэжамі, там харчуецца, есть устрыцы або штосьці яшчэ. Я б сказала, што вілка ад мінімальнага да сярэдняга заробка ў краіны знаходжання чалавека. Ось, прыкладна так. Мы не шыкуем там таксама у верхушкі офіса вельмі сціплы заробак. Таму я разумею гэта абвінавачванне. Там адна моя знаёмая з дэмакратычнага руху, яна, напрыклад, вельмі любіць устриц. І яна часам з імі фоткаецца і заўсёды прылетае за гэта. І праблема ў тым, што устрыцы, якія яна так любіць, каштуюць звычайна 1 еўра. В супермаркеце можна на устрыцу купіць цэлую пачку. Так. І у нас ёсць нейкія ўяўленні часам о нейкай роскашы, якую людзі сабе дазваляюць, але насамрэч часта гэта у еўрапейскім свеце не роскаш. Ну, 1 евро это там не цэлыя 4 рублі. У Беларусі ёсць італьянская пекарня, там курасаны каштуюць па 6 рублёў. Дакладна. Можна параўнаць. Так. Я ні ў якім разе зараз не адвакатую Святлану Ціхановскую або твою сяброўку, которая любіць вустрыцы. Але скажы, ты сама ж заўважаеш, што гэтых пытанняў стала зразумела больш. І гэтыя пытанні вельмі часта гучаць або прэтэнзіі, або нават ужо не ў якасці пытанняў, а проста абвінавачванняў з боку людзей, которые яшчэ нядаўна падтрымлівалі Ціхановскую. Я назову нават імёны. Могу назваць Ольгу Караш. У мяне есть цытаты, я часам выкарыстоўваю ў сваіх іншых праграмах, дзе яна проста кажа, што это неверагодная праца Святланы Малайчыны, мы все за яе сціскаем за кулакі, трымаем рукі. Наталя Радзіна, напрыклад, которая дапамагала падчас выбарчай кампаніі, ну, прынамсі, публічна гаварыла пра тое, што дапамагала дзяцей Ціхановскай вывозіць у Літву. Ну, зразумела, ёсць Вераніка Запкала, пазней, которая мела прэтэнзіі, але такіх нейкіх шмат людзей. Што, на твою думку, прымусіла гэтых людзей так змяніць сваю думку? Мне цяжка адказаць, таму што з тых, з каго вы пералічылі, напрыклад, я асабіста кантактавалася толькі з Натальяй Радзінай, і мы былі ў вельмі добрых адносінах, пакуль я не пайшла працаваць у офіс. І часам мне здаецца, што калі людзі не знаходзяцца ў пастаяннай камунікацыі, ці, напрыклад, не ўспрымаюць адзін аднаго як паўнавартасных асобаў, бо ў выпадку Святланы Ціхановскай мне здаецца, што вельмі часта адбываецца такая міфалагема пра тое, што вось яна такая жанчына, якая нічога не разумее, ёй куклаводзіць франак, ці там нехта яшчэ, а яна сама не прымае рашэнні і ўвогуле любіць Пуціна. Ну, нешта такое. Мудры Пуцін. Шмат і ну, вось нешта такое, так? То бок, калі адмаўляюць Святлане ў суб'ектнасці, калі адмаўляюць ёй у прагрэсе, так? Таму што мы разумеем, што яна прайшла пэўны шлях, і тая Святлана, якая зараз, гэта не тая Святлана, якая была. Часам, па-першае, гэта можа здзівіць тых людзей, якія таксама хацелі б ёй кіраваць. Як яны думаюць, што кіруе франак там ці нехта. Тое, што яна можа сама ім адказаць, і што яна сама прымае за сябе рашэнне. Я бачыла некалькі выпадкаў, калі гэта проста прыводзіць у шок. Напрыклад? Апанентаў. Я не буду называць імёны. Без імёну, так. Без імёны. Ну, проста, калі стратэгія тых, хто зараз апаненты, палягала на тым, как кантраляваць усе дзеянні Святланы, напрыклад, і адмаўляць ёй у тым, што яна можа прымаць гэтае рашэнне сама, ці яна можа прымаць рашэнне, за якімі яны могуць быць нязгодныя. Мне здаецца, базавая
рэч для таго, каб працаваць са Святланай і быць часткай каманды офісу, гэта думаць пра яе, пра тое, як яна кады будзе ўспрымаць. І слухаць, то бок, калі яна кажа, што ёй нешта не пасуе, гэта не тое, як яна б зрабіла, гэта не тое, як яна б сказала, то ўсё, то бок, гэта яе рашэнне, гэта яе жыццё, яе палітычная кар'ера, яе каштоўнасць, у першую чаргу. Святлана, у першую чаргу, заўсёды думае пра людзей, і яна не прымала некаторыя вельмі рызыкоўныя рашэнні і не прымала ўдзел у нейкіх рызыкоўных праектах, калі яны ставілі пад пагрозу бяспеку вялікай колькасці людзей. І гэта для яе было заўсёды вельмі вялікай каштоўнасцю. Гэта таксама часам прыводзіла да нейкіх непаразуменняў з часткай палітычнага сектару. Альбо хтосьці папросту лічыў сябе большым лідарам, чым яна. Гэта таксама звычайна здараецца. Але мы ў гэты момант заўсёды ўспамінаем пра то, што яна адзіны чалавек, якая мела легальнае пацверджанне таго, што яна лідар. Таму што за яе галасавалі беларусы. Як бы там ні было, гэта пратэснае галасаванне. Але абралі Святлану Ціханаўскую. Не тых усіх іншых людзей. Абралі ў кантэксце галасавання анты-Лукашэнкі. Канешне. Але абралі яе. Яна з вялікай годнасцю праходзіць гэты шлях. Мне здаецца, з усіх людзей і палітычных твараў Беларусі, за каго мне сёння не сорамна, гэта за яе. І таму я яшчэ знаходжуся ў дэмакратычных сілах, таму што калі б яе не было, а былі б толькі іншыя, я не думаю, што я б гэтым займалася. Патлумач, чаму? Табе падабаецца яна як чалавек. Але ў палітыцы таксама выміраюцца іншымі катэгорыямі? Не проста як чалавек, як вельмі шчыры чалавек, які як танк ідзе да сваёй мэты. І пры гэтым не губляе чалавечнасці. І не захапляецца ўладай, не пачынае сябе, бачыць ужо лідарам там на нейкім крэсле і пасадах. І мне здаецца, што менавіта з ёй мы можам прайсці да пазітыўных вынікаў для Беларусі, якія ўжо часам назіраю пакуль што пакрокава, але спадзяюся ў будучыні. Разам з ёй вярнуцца дадому. Вельмі шмат увагі надзяляе міжнародным адносінам, так, і ўсе гэтыя візіты, сустрэчы з важнымі людзьмі, бясспрэчна. Але я чуў такое меркаванне нават ад людзей, которые ў пэўны момант адышлі ад офіса Святланы Ціханаўскай, што менавіта гэта іх і прымусіла сысці, паколькі яна зашмат гэты крэн на міжнародныя адносіны, там візіты ў Парыж, Лондан, Мадрыд. Галоўная аўдыторыя яе, або людзі, которые з надзеяй, прынамсі, там глядзелі ці глядзяць, знаходзяцца ў Беларусі. А з імі вельмі мінімальна, я маю на ўвазе, я не ведаю, магчымасці такой не мае, ці проста офіс вырашыў, што пакуль самае верагоднае, што можна рабіць, это міжнародныя адносіны. Па-першае, гэта ж не так, што Святлана Ціханаўская няма камунікацыі з беларусамі. Ёсць. Па-першае, ёсць асабістыя размовы, якія яны праводзяць кожныя 2 тыдні, там столькі часу, сколькі патрэбна, каб любы чалавек можа запісацца на размову з ёй. І вельмі часта гэта людзі з Беларусі. А што яны хочуць запытаць, або каб яна іх вырашыла якую справу? Часта гэта пытанне легалізацыі, часта гэта прапановы. З Беларусі? Пытанне легалізацыі ўсё ж такі з дыяспары. З Беларусі часта гэта прапановы. Чалавека ёсць нейкая ініцыятыва, чалавека ёсць ідэя. Ён хоча падзяліцца з гаспадаром Святланай, можа даслаць у пісьмовай форме, абмеркаваць з ёй, там нешта прапанаваць. Можа спытаць, яму можа быць незразумела, там навошта нешта было зроблена. Навошта вы ездзіце столькі ў візіты, навошта вы там паехалі ва ўкраіну, не ведаю, там яшчэ нешта. Што заўгодна, што чалавеку цікавіць, ўсё можна спытаць наўпросту Святлану, яна адкажа. І як часта здараюцца такія, напрыклад, тэлефанаванні або просьбы пра кантакт з Беларусі?
Кожныя 2 тыдні. Не, маю на ўвазе, колькі людзей прыблізна там? Это 1 чалавек, 2 Не, чалавека? ну, залежыць там, гэта, я б сказала, ад 5 да, там, по-рознаму. Ну, залежыць ад павесткі. Насамрэч, калі нешта ў гэты момант здараецца сур'ёзнае, асабліва, калі гэта звязана з палітвязнямі, і могуць звязвацца сем'і палітвязняў, ці людзі з іх блізкага кола, і таксама мець пытанні па гэтым, то тады гэта лічба можа вырасці. Бачу недавно кароткае відэа, знаеце, это было відэа, ты гуляла... Падал. Так, падал Светланы Ціханаўскай. А навошта вы здымалі гэта відэа? Навошта яго распаўсюджвалі? Слухайце, ну, мы проста пайшлі пагуляць у падал, хацелі насамрэч яго выкласці на дзень спорта, каб таксама як бы падтрымаць спартсменаў беларускіх, паказаць, што і мы там частка таксама займаемся спортам. Ну, ідэя была неяк такая, пасля ўжо там наша каманда камунікацыі вырашыла пры іншай аказіі выкарыстаць гэты матэрыял. Ну, агулам в нашым жыцці ёсць спорт, так? Канечне, спадарня Светлана больш займаецца боксам, чым тэнісам, падалам, сквошам таксама. Это прычына, чаму я запрасіў сабе, а не яе, таму што яна магла адной правай на любое пытанне. Ну, магчыма, так. Проста я бачу такія крытычныя галасы, што гэта як бы адмыслова было зроблена відэа паказаць, што нібыта Ціханаўская, вось такая, як усе іншыя людзі, грае падал, то есть яна сябе адчувае ўжо значна вышэйшай, і вот яна паказала, што яна можа быць і такой. Што это такая палітычны маркетинг, піар. Глядзіце, у выпадку Светланы мы ніколі не робім такія пастановы. Мы можам там фоткаць і здымаць тое, што рэальна адбываецца ў яе жыцці, і мы стараемся так і рабіць. То бок, калі насамрэч яна кудысьці едзе, чымсьці займаецца, з кімсьці сустракаецца, мы фіксуем гэта. Так, стараемся рабіць фоткі, відэа. І, ну, мы паехалі паграць у падалу ў выходны дзень, і чаму б не... Было смешна, дарэчы, таму што, ну, відавочна, мы запіс выклалі не ў той жа дзень, як ён быў запісаны, а я не памятаю ўжо калі, быў нейкі працоўны, здаецца, дзень, і мне тады быў нейкі пералёт, ці нешта, я была не ў дасяжнасці. І са мной спрабавалі людзі пакантактавацца па працы, і яны вырашылі, што мы запісалі відэа якраз, ну, перад тым, як яго выкласці. І я не адказвала, таму што была ў самалёце там ці нешта. І мне ўсе пішуць, ну, мы бачылі там з Ціханаўскай ўжо ў тэніс гуляеце, не працуеце, мы тут чакаем. Слухавку не падымаеш, Беларусь уже не важна для цябе. Ну, такім стылі. А шмат такіх нейкіх радасцяў звычайных. Я бачу проста вельмі напружную графіку Ціханаўская, на то там, і адчуваецца, так само я говорю, як журналіст, который бярэ інтэрв'ю, бо бачыць, назірае, што она вельмі стомлена, вельмі часта бывае, это немагчыма, это падрабіць, это чалавек рэальна сябе эмацыйна адчувае. Чи як яна сваё жыццё, або ўвогуле як ваш увесь офіс адзначае? Вы маеце нейкія карпаратывы, ходзіце на дыскатэку? Ну, спадарняецца там зусім мала часу, шчыра кажучы, на такія актыўнасці. Пасля пераезду ў Варшаву у нас стала больш насычанае жыццё, я скажу, таму што тут больш беларусаў і больш імпрэзаў, якія арганізоўваюць беларусы, якія звычайна таксама і на карысць нейкую ідуць, так? То бок там мы пачалі хадзіць тут на шматлікія спектаклі, выставы, канцэрты беларускія у Варшаве. Ну і, звычайна, што таксама робіцца, каб падтрымаць нейкія ініцыятывы. Ну, стала весялей, тому што проста больш гэтых актыўнасцей. Ну, але ўсё роўна мы ў гэты момант на працы, так. Прыемнае з карысным. Ну, так. Мы такое любім, каб можна было і то, і то. Часта так і адпачываем, так. Пра Ціханаўскую ўсё зразумеў. Хацеў бы пагаварыць таксама пра адзін з перыядаў тваёй палітычнай кар'еры. Па сутнасці, ты пачынала такую палітычную кар'еру з Каардынацыйнай рады. І адным з самых скандальных эпізодаў гэта сітуацыя вакол Анжэлікі Мельнікавай, которая знікла і невядома дзе яна. Ёсць або былі дакладней нейкія сігналы, што яна нібыта была ў спортзале ў Менску, што нейкія кватэры купляла. Ну, але гэта можа быць дэзінфармацыя спецслужбаў наўмысная, бо ніхто рэальна не сказаў, што вот я бачыў, вот я жывы чалавек, это хтосьці камусьці высылае. Ці ты маеш паняцце, маеш інфармацыю, дзе яна, што з ёй? Я не маю ніякай інфармацыі, я магу толькі спекуляваць.
І з тым, як разгортваюцца падзеі вакол гэтага кейса, я ўсё больш і больш думаю, што я няма ў жывых, шчыра кажучы. Але у меня для гэтага няма ніякай інфармацыі. Это проста моя спекуляцыя. Але на чым яна абгрунтаваная спекуляцыя? Мне здаецца, што ўжо б яе паказалі, калі б яна была ў рэжыме. Ужо б паказалі. Было шмат нагодаў, каб выкарыстаць тую карту, там, што Мельнікава агент, там, што мы б і было б бачна, што інфармацыя, якую яна мела, была зліта, напрыклад, так? Нейкую такую чалавечую інфармацыю. Ці было б бачна, што карацей, што вось калі б яна была агентам, выкарыстоўвалася б нешта супраць нас, мне здаецца. Магчыма, это чакаецца яшчэ некая такая сітуацыя? Што чакаць, так? Вось былі выбары ў Коардынацыйную раду, можна ўжо было там па Павлу Павловичу нейкі там удар нанесці, не ведаю, перад выбарамі там, да, каб неяк замяніць. Не так тапіць там гэтую платформу, вось паказаць Мельнікаву, сказаць, вось мінулай Коардынацыйнай рады кіраваў там агент спецслужбы нашых, вось там. Але чаму ты лічыш, што яна не можа быць у жывых, сэнсе, што яе хтосьці забіў, бо што? Магчыма, неяк план пайшоў не па плану. Мы разумеем, што мы губляем яе шлях у Дубаі, і далей ўсё, яна знікае. Няма сведчання пра тое, што насела на самалёт да Мінска, ці там паплыла кудысьці. Усё, яна прылятае ў Дубай, і ўсё, мы яе губляем там. Я маю на ўвазе, што мы не ведалі, што нам туды палеціць, што вось калі гэты маршрут кіберпартызаны разам з інсайдерам рэканструіравалі, то вось апошняя зразумелая кропка дакладная, дзе яна была, гэта Дубай. І нават незразумела, мне здаецца, ці з дзецьмі яна там была ці не. І ўсё. Магло здарыцца што заўгодна. Так, шчыра кажучы, так, таму што калі там прысутнічаў гэты агент, які з ёй ездзіў, магчыма, я сабе ўяўляю, што магчыма была нейкая канфліктная сітуацыя і ён мог, напрыклад, яе забіць. Нешта такое. Я не кажу, што я б нешта ведаю, проста это адна з версій, якая мне зараз кажацца верагоднай, здаецца. А чаму, напрыклад, не версія, што яна сапраўды агент КДБ, дзейнічала б там пад прыкрыццём, або там штосьці, нейкі там легенду для яе прыдумалі. Потым акуратна вывелі з гульні, яна дыскрэдытавала, умоўна кажучы, Коардынацыйную раду, пры гэтым зніклі грошы, 150 000, як мінімум вядома пра 150 000 еўра. Некаторыя людзі сцвярджаюць, што там значна больш грошай было. 150, так? Калі б яе яшчэ паказалі, гэта быў бы значна большы урон. Таму што зараз невядома, ці яна агентка, ці не агентка, ці яна сама скрала гэты грошы, ці нехта навошта паказваюць, калі яна агентка, навошта яе паліць? Яна можа спакойна адпачываць у Мінску, працаваць аналітыкам. Я таксама не ведаю, проста спекулюю. Гэта быў бы значна больш, калі б яны сказалі, мы настолькі ўплываем на дэмакратычныя сілы, што мы паставілі сваю агентку кіраваць Коардынацыйнай радай, гэта б значна было б цяжэй для дэмакратычных сілаў, чым калі мы застаемся ў невядомасці, так? Ці яна была агенткай, ці не была, ці яна жыва, ці не жыва. Вось столькі варыянтаў даюць магчымасць усім верыць у тое, што кожны хоча, так? Але тебе, напрыклад, не выклікала сумневу адносна яе все этой гісторыі, которые, конечно, пазней узніклі, што яна хацела нейкія фонды купляць, з уласных грошай перадавала там на нейкія мэты, што гэта, ў прынцыпе, падазрона. Чалавек, звычайна працуе, каб зарабляць грошы. Ясна, што людзі працуюць для дэмакратычнай Беларусі, але ёсць дзіця, ёсць сям'я, трэба побытавыя справы таксама вырашыць. Наш амаль усе дземсі гэта робяць. Грошы раздаюць свае ўласныя ці? Не, грошы ўласныя там нехта раздае публічна, не публічна, але такое таксама часта здаралася. Напрыклад, у Алісы Рыжачэнка свой праект па адукацыі, які яна за свой грошы робіць. Чым не уклад сваіх асабістых часу і высілкаў і грошаў. Там Пал Палыч сам рабіў і прэмію зараз, прэмія для найлепшага настаўніка ў Гайнаўскім ліцэі. Тое, што набываць фонды хацела,
Таксама нармальная практыка. Мы ж так і трапілі ў пастку з беларускім моладзевым хабам. У нас уся гэтая авантура была менавіта таму, што мы ўпісаліся вось так у фонд, які ўжо існаваў. Таму што для таго, каб прымаць удзел у конкурсах, звычайна мусіш мець гісторыю арганізацыі, прынамсі 2 гады. Таму ўсе ў 2020 годзе, каб мець магчымасць атрымліваць еўрапейскія гранты, шукалі арганізацыі, якія ўжо маюць гісторыю. І камусьці пашчасціла, што тут уже было нешта зарэгістравана. Хтосьці рэгістраваўся аднова. І таму шмат хто пачаў атрымліваць дапамогу нейкі толькі ў 22 годзе, таму што чакалі вось гэты час, калі пачнецца час, калі яны змогуць прымаць гэту дапамогу ад Еўропы. І таму я тут не здзіўлена акурат, што яна хацела купляць нейкія фонды. Адзінае, што купляць такая як бы фармулёўка не класна, тому што гэта не грамадскі сектар, але на чалавек бізнес, але ўсё гэта было новае з некамерцыйнымі арганізацыямі. Я ўпэўнена, што гэта з гэтага вынікае, а не з таго, што ён там скупала арганізацыі для таго, каб рабіць КДБшныя схемы. Але само тое, што нейкі ноунейм, ясна, што яна працавала ў Кока-Коле менеджерам, што гэта як бы чалавек хутчэй мае нейкі досвед, чым мне, але тым не менш, у палітыцы новая асоба і адразу прызначаюць старшынём парламента ў выгнанні. Магчыма, гэта дзіўна было, але людзі даверыліся, прагаласавалі. Мы падтрымлівалі на той момант яе як прадстаўніцу спісу. Так, то бок быў спіс Паўла Латушкі. Яны высоўваюць чалавека на пасаду, і зразумела, што гэта спіс, які набраў больш за ўсё галасоў падчас выбараў. Вельмі лагічна, што іх чалавек будзе займаць пасаду спікера, тому што яны дамінуючы спіс у Коордынацыйнай радзе. Таму іх унутранае рашэнне было выставіць Анжэліку Мельнікаву. Мы, як кааліцыянты на той момант, падтрымалі гэтую кандыдатуру, хаця асабіста з ёй так яшчэ да гэтага не працавалі. Але Коордынацыйная рада, яна і не пры асабістасці. Гэта камандная гульня. Там ідуць спісамі, фракцыямі і так далей. Там гэтыя рашэнні прымаюцца звычайна не на ўзроўні адзінак. Таму так, каманда НАУ вельмі добра ведала Мельнікаву, тому што яна з імі працавала доўгі час на той момант. Як ты з чалавекам працуеш штодня, то ты ўжо маеш нейкае разуменне аб іх здольнасцях там і магчымасцях. Яны вырашылі ёй даверыцца, і мы ж да канца не можам быць упэўненыя, што гэта менавіта праблема даверу да Мельнікавай у выніку. Мы не ведаем, што здарылася. І магчыма, што яны не дарма ёй давяралі, так, і што ўсё было нармальна. Пакуль не пачала здарацца вось гэта дзіўная сітуацыя, Мельнікава пахала ў Коордынацыйнай радзе, і ўсё было класна. Нармальна яна была спікеркай, энергетычнай, добра працавала, у яе быў добры контакт з амбасадамі рознымі, і ўнутры Коордынацыйнай рады яна, вось што было класна, што яна класна залагоджвала канфлікты. Атрымоўваліся нейкія канфліктныя сітуацыі паміж фракцыямі, праз гэта нейкія стапарыліся працэсы, прыняццё рашэнняў, нейкія фармаванні групаў на розныя еўрапейскія пляцоўкі. І яна магла з тымі пагаварыць, усё наадварот залагодзіць. Так, з боку ёй быў класны кантакт з усімі ў Коордынацыйнай радзе, з усімі спісамі. Яна ўключалася смела ў праекты, менеджерыла там усё. Таму я думаю, што чалавек, які быў усё ж такі меў задачу займацца ўнутраным разбурэннем, не займалася бы вось гэтым прымірэннем розных спісаў паміж сабой. Там, можа, задача была іншая, проста максімальна інфармацыю выкарыстаць. Яна ж таксама разумела, або спецслужбы разумеюць, што Коордынацыйная рада рэальнай улады не мае, што гэта проста, як адны кажуць, дыскусійны клуб, або там нейкі такі брейнстормінг, выпрацаваць некую заяву. Яна рабіла больш, чым ад яе вымагалася. Таму што можна было займаць гэту пасаду намінальна. Проста праводзіць паседжанні, быць спікерам на гэтых паседжаннях, можна было прасоўваць там толькі свой спіс, ці ўвогуле нікога не прасоўваць, можна было не сустракацца з палякамі, не дамагацца таго, каб Коордынацыйная рада была ўпісаная
у рэзалюцыю польскую, і што аўтаматычна як бы азначае прызнанне. Так? Гэта падвышае ўзровень адразу статус Коордынацыйнай рады на міжнародным узроўні. Гэта дакумент, які пазней выкарыстоўваецца ўжо ў іншай камунікацыі, як спасылка на тое, што Коордынацыйная рада гэта прызнаны протапарламент, умоўна. Ну, прынамсі, выбарчы орган беларускіх дэмакратычных сіл. То бок яе ўклад прыносіў шмат плюсаў, якія былі дадатковай вартасцю, не былі базавай функцыяй яе пасады, і было б вельмі дзіўна, калі б КДБшнікі гэтым займаліся, шчыра кажучы. То бок ты не верыш, што яна магла быць агенткай КДБ, супрацоўнічаць? Я дапускаю, што ў пэўны момант яе маглі шантажаваць, паўплываць на яе. Гэта момант, у які змянілася як камунікацыя і паводзіны, гэта студзень. То бок яна знікае ў лютым, мы даведваемся ў сакавіку. Паводзіны пачалі пакрыху змяняцца пасля выбараў, без выбараў у Беларусі. Быў у Варшаве, хочу сказаць, фестываль, канферэнцыя, хутчэй, беларусы, як яна называлася? Дзень выбараў. Беларусы годныя лепшага. Так, это недалеко от Вислы, в офисе, где она спевала песню Павла Богдановича. Мне як бы здалася, што выкананне гэтай песні дзіўнаватае. Шмат каму так падалося. І гэта быў першы момант, калі я зафіксавала, што нешта змянілася ў паводзінах, і што гэта дзіўны акт спяваць такую песню і такой манеры ў такі дзень. І пасля ўжо яна пачынае знікаць з камунікацыі пакрыху. А да гэтага было ўсё ж такі ўсё інакш. Скажы, а як можна было дапусціць, каб адзін чалавек, хай сабе і спікер Коордынацыйнай рады, меў доступ да рахунка банкаўскага, куды прыходзяць грошы з праекта толькі на адна? Это што так ва ўсіх арганізацыях апазіцыйных, што адзін чалавек можа? Так гэта ж стварае проста поле для, ведаеш, унутранай такой карупцыі. Гэта, я лічу, так, была памылка. Агулам, гэта дамоўленасць пра гэтыя грошы, яна неяк шла міма нас трошкі. Мы насамрэч абмяркоўвалі бюджэт на нарадзе фракцыі, мы абмяркоўвалі, што гэта мусіць прыняць нейкая арганізацыя, быў запрапанаваны фонд кіберпартызанаў. Ўсё ж такі у нас быў такі безумоўны давер да кіберпартызанаў, і думаю, што тут трэба было лепей правяраць, як гэты фонд збудаваны, што там будзе непадкантрольны, калі што, гэты рахунак. Мы даверыліся брэнду, скажем так. І тут трэба было рабіць інакш, што мы, разумею, зараз гэта выпраўляюць, там бачыла галасаванне на Коордынацыйнай радзе, што будзе зарэгістраваная асабістая юрасоба. Доўга гэты працэс цягнецца, на жаль, але гэта і не так проста зрабіць. Калі такая колькасць фактараў і людзей з розных краінаў, там пачынаецца ад таго, у якой краіне гэта рабіць, у якой форме, як упісаць усіх, каб усе мелі адказнасць там у гэтай асобе, і каб таксама палітычныя змены Коордынацыйнай рады маглі быць адлюстраваныя юрыдычна ў асобе там фонда ці асацыяцыі, каб гэта супадала, таму што прававыя дакументы Польшчы і юрыдычныя дакументы Коордынацыйнай рады могуць зусім па-рознаму ўспрымацца. З Мельнікавай я думаю, што можа так стацца, што мы ніколі не даведаемся, што гэта было, і спадзяюся, што все-таки калі-небудзь даведацца. Вялікая колькасць скандалаў вакол дэмакратычных сілаў за апошні час узнікае. І, на твою думку, гэта вынік дзеяння спецслужбаў, ці гэта людскі фактар унутры ад стомленасці, ад нейкай там стомленасці і, хутчэй, расчаравання пэўнымі рэчамі? Стомленасць, безумоўна, ёсць чалавечая. Не выключаем фактар спецслужбаў, яны умеюць
вельмі добра выкарыстоўваць такую стомленасць. Але, канешне, першая прычына – гэта тое, што людзі чакалі хуткай перамогі, яе не атрымалася. І мы на доўгатэрміновым шляху да пераменаў. Мяне часам здзіўляе, што людзі раней там ускладалі нейкія надзеі на Лукашэнку, зараз перакладаюць яшчэ на кагосьці гэтыя надзеі. Такая ёсць нейкая вера, што хтосьці іншы мусіць нешта за іх зрабіць. І часта гэтыя людзі самастойна не прыкладаюць ніякіх намаганняў для пераменаў. Ці для таго, каб, прынамсі, паўтарыць хаця б тое, што ўжо ёсць. І вельмі не любім, калі там проста нам кажуць, вы мусіце то рабіць, вы мусіце гэта рабіць. Усе добра ведаюць, што нам і як рабіць. Усё ж такі, мне здаецца, што каб вырвацца з-пад дыктатуры і стаць дэмакратычнай краінай, нам у першую чаргу трэба прызнаваць уласную адказнасць за нейкія дзеянні, рашэнні і тое, што мы можам рабіць. Мне цяжка уявіць, каб я зараз прыйшла да каго заўгодна з беларускіх палітыкаў, казала там, вось вы тое неправільна робіце, вось так трэба рабіць. Калі мне здаецца, што трэба нешта рабіць, ці нечаму дапамагчы, я іду і дапамагаю. Так я трапіла ў офіс. І так я магу ўплываць на нейкія працэсы, таму што маю да них дачыненне і разумею, як што працуе цяпер. Калі мне не падабаецца, што нешта робіць, хто нешта робіць, мне здаецца, у нас адсутнічае культура здаровай дыскусіі. Так, мы часта пераходзім на абразы ў грамадстве, хаця можна было б класна праводзіць даверлівыя дыскусіі паміж людзьмі з вельмі рознымі кропкамі погляду на розныя падзеі і рашэнні. Але часта гэта пераходзіць у нейкі такі фарс, які хутчэй проста высасвае энергію, чым прыводзіць да вынікаў. Тому што заўсёды хочацца спытаць, вынік гэтай размовы куды. Так, то бок мы дыскутуем для чаго? Каб знайсці нейкі кампраміс, каб знайсці рашэнне. Ці проста, каб вы мне сказалі, што я вельмі кепскі чалавек, вы, окей, дзякую, што вы так лічыце, і што? Што далей з гэтым рабіць? Я практычны чалавек. Мне хочацца, каб усе дыскусіі прыводзілі да нейкіх рэзультатаў, да прадуктаў, да вынікаў. І не буду ўкрываць, шмат часу губляецца проста так ва ўсёй гэтай гісторыі, таму што ты марнуеш часам проста свой час на людзей, якія нічога не гатовыя рабіць, а толькі гатовыя бясконца размаўляць, так па коле. А што можна рабіць? Умоўна кажучы, калі вы запрашаеце або валанцёраў да офіса, або ўвогуле, як ты бачыш, у дэмакратычных сілах дзейнічаць, яны вымушаны з-за мяжы. А што з-за мяжы можна эфектыўна рабіць так, каб гэта было адчувальна для людзей? Таму, мне здаецца, мы так шмат фокусуемся на міжнароднай палітыцы, таму што гэта тое, дзе мы ўплываем і маем канкрэтныя вынікі, там, пачынаючы ад працэсу вызвалення палізняволеных, ад дапамогі легалізацыі ўсім беларусам, якія выехалі, міжнародны гуманітарны фонд, які паўстаў дзякуючы адвакацыі Святланы Ціханоўскай, падтрымка міжнародная фінансавая для усёй дэмакратычнай супольнасці Беларусі. І так далее, і так далее. Гэта тое, што можна рабіць. І у тым ліку гэта ж і падтрымка тых, хто толькі пачынае, і тых, хто, магчыма, робіць штосьці больш сур'ёзнае. Але калі б вы не запрашалі нейкіх актывістаў да сябе, так, або спрабавалі натхніць, навошта сёння за мяжой, умоўна кажучы, ісці у дэмсілы? Што гэта дасць апрача крыміналкі, пераследу, магчыма, сваякоў у Беларусі, калі там яны ёсць, пазбаўленне нерухомасці. Людзі не адчуваюць проста намацальную мэту, которую можна зразумець, што яна хоць дзесьці на гарызонце. Мне здаецца, уже шмат, калі размаўлялі пра тое, што сітуацыя зараз не вельмі стабільная і ў рэгіёне, і ў Беларусі, што можа
по-рознаму разгорнуцца гісторыя. Я бачу, што людзі так закатваюць вочы, калі прадстаўнікі дземсілаў пачынаюць казаць пра тое, як важна займацца інстытуцыялізацыяй. А ўсё-такі, будуюць свае структуры, навошта ніхто не разумее, што з гэтым рабіць. Правда, навошта? Ну, вось для мяне яскравы прыклад гэта акурат візіт в Украіну, таму што калі змянілась палітычная сітуацыя і з'явіліся умовы для таго, каб у спадарні Святланы адбыўся кантакт з прэзідэнтам Зеленскім, ім было куды звярнуцца, так? То бок быў офіс прэзідэнта, які можа арганізаваць усё на ўзроўні пратакольным, там, напрыклад, так. Аб'яднаны пераходны кабінет, які можа прапанаваць ідэі, праекты па ўсіх сваіх накірунках дзейнасці, там, так. Ёсць коардынацыйная рада, з якой можна там ужо пачынаць супрацу ў Верхоўнай Радзе. Гэта яшчэ раней, дарэчы, пры Мельніковай пачалося. Супраца Верхоўнай Рады з коардынацыйнай радай. Усё гэта сістэма, таму што краіны ў свеце ўспрымаюць вас усур'ёз, калі ваша сістэма хаця б трошкі падобная на іх. Вось у іх так працуе, што ёсць там адказныя за гэта, за гэта, за гэта, за гэта, за гэта. І каб з вамі сур'ёзна размаўлялі, вам патрэбна, щоб і у вас таксама было зразумела, што яны, то, што вось там гучалі галасы, што навошта адпраўляць Ціханаўскую, лепш прыехаць там шырокім прадстаўніцтвам да спадара Зеленскага і шырокім прадстаўніцтвам паказаць яму, якія беларусы розныя. Ну, гэта ж так не працуе. Там ніколі ў жыцці Зеленскі не будзе усур'ёз, як на раўных, размаўляць з групай з 50 чалавек. Ну, проста гэта так не працуе. Для таго менавіта гэта ёсць інстытут той протаўлады, так, то бок спадар не прэзідэнт-элект, аб'яднаны пераходны кабінет, коардынацыйная рада. Мы адпавядаем іх сістэме. Всё. І можна па ўсіх гэтых каналах працаваць. Ну, вот так. Гэта прыклад таго, для чаго важная інстытуцыялізацыя. Гэта не тое, што гучыць сэксі, калі мы кажам пра інстытуцыялізацыю. Гучыць як бюракратыя проста. Гэта гучыць як бюракратыя. Бясконцае пачкаванне. Так. Таму, калі ўсё ж такі мы захочваем людзей далучацца да дэмакратычных сілаў, тут залежыць на якім узроўні, ўсё ж такі, цяжка кагосьці заахвоціць, што мы будзем сацыялізавацца. Мы мусім быць гатовыя да пераменаў. Мы можам запрапанаваць на сённяшні дзень развіццё у сферу, якой ніколі за апошнія 30 гадоў не было ў нармальных людзей магчымасці развівацца ў Беларусі. Можам паказаць, як працуе дэмакратыя ўнутры, міжнародныя адносіны, дыпламатыя, выбарчыя органы, выканаўчыя органы ўлады, пратакольныя службы там, і так далей. Не было за 30 год магчымасці у нармальных людзей у чымсьці такім папрацаваць, напрыклад. І гэта ўсё будуе, стварае вось гэтую каманду прафесіяналаў, у выніку прафесіяналаў, што у нас вельмі хутка ўсе вучацца, як працаваць, з якой можна дамаўляцца на міжнародным узроўні, на ўзроўні лідарства святовага, якім будзе механізмы, інфармацыя і доступ да прыняцця рашэнняў у патрэбны момант. Напрыканцы хацеў бы запытацца, ці ва ўнучкі Станіслава Шушкевіча ёсць палітычныя амбіцыі пасля перамену Беларусі? Ці ты бачыш сябе ідзе? Я пасля коордынацыйнай рады, шчыра кажучы, паўменшыла свае палітычныя амбіцыі. Мне так шмат часу сыходзіла на людзей, на якіх мне не хацелася купляць час падчас таго, як я была ў коордынацыйнай радзе. Там я ў пэўны момант падлічыла, што размова са спадаром Сергеем Петрухіным у мяне займаюць ад гадзіны да 8 гадзінаў кожны тыдзень.
і це одна з причин, по якої йшла. І там не тільки з Подорсією Петрухін. Петрухін. Говорили, можна просто спинити комунікацію. Я була на той момент, ну, чоловіком, який заміняв Мельнику, як спікер, я мусила підтримувати контакт однольково з різними представниками Координаційної ради. Ну, з усіми, так, тобто я мусила бути з усіми в нормальних відносинах. І я вирішила, що я можу свої сили укласти у працю офісі, не губляти час на таку діяльність, як у Координаційній раді. Тому мені здається, що у Новій Білорусі навряд чи пойду у парламент, принаймні, тому що я так поназирала, як різні парламенти у світі працюють, в принципі, там ось така праця звичайна, так що законодавчі ініціативи, вони проходять просто всі пленарні посідження, перекування на партійному рівні, і ось це досить часто фрик-шоу. Так у світі, як воно працює. Магчыма, мне была б цікава дыпламатычная праца. Я зараз думаю над тым, каб пайсці вучыцца ў гэтым накірунку. Усё ж такі я ўжо маю досвед вялікі працы ў гэтым накірунку. Хацелася б гэта неяк замацаваць адукацыяй і магчыма развівацца вось у гэтым. А магчыма, я ўжо да моманту, калі мы пераможам, уже захочу просто спокойного життя і розвиватися в іншій сфері. Вернуся до біології, мене кличуть назад у мій університет, я їм кажу, ну ось все це скончиться, то може і вернуся, поглядів. Але у дипломатичної кар'єри ти маєш на увазі бути послом чи працювати в МЗС? Ну, що таке там, як на той момент складуються обставини. А чому гэта тебе цікавіць, приваблює? Узровень культуры людзей, якія працуюць у гэтай сферы, мне вельмі падабаецца. Мне вельмі падабаецца сам працэс камунікацыі дыпламатычнай. Мне падабаецца вывучаць дыпламатычны пратакол. Ну, вось уся культура, эстэтыка, этыка вакол гэтых працэсаў. І тое, як дыпламатыяй можна вырашаць канфлікты і не дапускаць войн. Гэта таксама вялікая такая з'ява культурная. І апошняе пытанне. Калі, на твою думку, гэта ўсё стане магчымым? Якія неабходныя для перамен элементы пазлы трэба скласці в одно лего, каб это ўсё зрушыла з месца? Я спадзяюся, што як мага хутчэй. Мы заўсёды гатовыя, скажем так, што перамены ўжо вось-вось ды пачнуцца. Ну, канешне, гэта моцна залежыць ад падзеяў ва ўкраіне, ад стану здароўя розных людзей в Беларусі і Расіі. І, ну, па-рознаму можа скласціся. Можа скласціся ж увогуле так, што мы уже не будзем мець ніякага дачынення да пераменаў, што ўнутры Беларусі з'явіцца новая сіла, якая там захоча прыслухоўвацца да нас ці не захоча працаваць з намі. Ну, по-рознаму ж можа быць. А ты будзеш намаўляць Ціхановскую, заклікаць балатавацца ў прэзідэнты ці ў парламент? Ну, я б хацела. Я не думаю, што яна пойдзе. Я б за яе прагаласавала, канешне, тому што я бачу, ну, якога ўзроўня гэта чалавек, і сілы, і шчырасці, і ўсяго. Яна паабяцала беларусам, што яна не пойдзе, што яна, калі заступіць на пасаду прэзідэнта, будзе толькі паўгода, каб прызначыць новыя выбары. Яна трымаецца гэтага абяцання. Мне, канешне, б хацелася, каб яна была сапраўднай прэзідэнткай, паўнавартасны срок. Ну, я не думаю, што яна так зробіць. Дзякуй вялікі, Стася.